Город Глыбокае, районны цэнтр у Віцебскай вобласці, размешчаны ва ўнікальным прыродным ландшафце на берагах некалькіх прыгожых азёраў. Адно з іх і перадало сваю назву паселішчу, хоць само яе не захавала. Сённяшняе возера Кагальнае стала такім у 19 стагоддзі, калі было арандаванае габрэйскай абшчынай Кагалам, але па дакументах ад 16 стагоддзя вядомае як возера Глыбокае. А яшчэ горад мае унікальную гісторыю і непаўторныя помнікі архітэктуры. Глыбокае вельмі цікавы горад. Сёння гэта раённы цэнтр Віцебскай вобласці. Даўней было прыватна-ўласніцкае мястэчка, падзеленае паміж двумя ўладальнікамі. Таму тут і сфармаваліся два гістарычныя цэнтры з двумя гандлёвымі плошчамі. Гісторыя Глыбокага даволі добра вывучана дзякуючы мясцовым краязнаўцам, якія працуюць не толькі актыўна, але і прафесійна. Меў гонар пазнаёміцца з трымя найбольш вядомымі сярод іх: Владзімірам Скрабатуном, Юры Калбасічам і Кастусём Шыталем. Добрае ўражанне робіць Глыбоцкі музей, дагледжаны з прафесійна пабудаванай экспазіцыяй. А гісторыя глыбоцкіх яўрэяў прадстаўлена нават асобнай кнігай-манаграфіяй з міжнародным аўтарскім калектывам. Дык што за цікавосткі адкрытыя ў гісторыі мястэчка Глыбокае? Як гэтае мястэчка абагнала, перарасло даўні павятовы цэнтр Дзісну? Як гісторыя адчуваецца ў сённяшнім Глыбокім? Чаму няма доступу ў будынкі былога базыльянскага манастыра? Пагаворым пра ўсё на месцы, кіруемся ў Глыбокае. Даўняе мястэчка, а сённяшні горад Глыбокае адметнае як сваёй гісторыяй, так і сучаснасцю. Вядомая з 1514 як двор, это значыць галоўная сядзіба прыватнага маёнтка. Невялікая рэчка Бярозаўка падзяляла мястэчка на две часткі, якія належалі розным уладальнікам. Адна паўднёва-заходняя Зяновічам, гербу Дэспат, другая, адпаведна, паўночна-ўсходняя Корсакам, уласнага гербу. У першай палове 17 стагоддзя Язэп Корсак запісаў свой загарадны маёнтак Беразведча, зараз уваходзіць у горад, манахам-базылянам з умовай, што тыя закладуць там сваю царкву і манастыр. Тыя сваю справу зрабілі, збудаваўшы цікавы архітэктурны комплекс, да якога сёння няма доступу турыстам, бо ў ацалелым кляштары знаходзіцца турма. А царква святых апосталаў Пятра і Паўла была разбураная камуністамі пасля Другой святовай вайны. Язэп Корсак таксама запісаў сваю частку мястэчка, як і іншыя маёнткі, каталіцкаму ордэнаў босых кармелітаў, які пасля яго смерці і стаў поўным гаспадаром паўночна-ўсходняй часткі Глыбокага. Кармеліты ўзвялі тут свой кляштар і касцёл у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, які пасля антырасейскага паўстання 1863-64 гадоў расійскія ўлады пераўтварылі ў праваслаўную царкву. Корсак фундаваў таксама і фарны, это значыць парафіяльны касцёл Святой Тройцы, які ў 18 стагоддзі набыў мураванае аблічча у стылі віленскага барокка і сёння з'яўляецца сапраўдным упрыгожаннем гораду. А частка мястэчка, якая належала Зяновічам, у тым жа 17 стагоддзі перайшла да радзівілаў. Праз Глыбокае вялі ваенныя шляхі, па якіх праходзіў у паходы супроць Масквы Стэфан Баторы ў 16 стагоддзі, а ў 1812 годзе у мястэчку некалькі дзён правёў Напалеон Банапарт. Захаваліся таксама некалькі мураваных будынкаў з часоў расейскага панавання 19 пачатку 20 стагоддзя. У перыяд паміж двумя святовымі войнамі, калі Глыбокае было ў складзе Польшчы, улады перанеслі сюды цэнтр павета з Дзісны
якая апынулася занадта блізка да мяжы з савецкай Беларуссю. Глыбокая атрымала моцны імпульс да развіцця, а сёння ў горадзе маецца некалькі цікавых помнікаў таго часу. Пра гісторыю глыбокага мы паразмаўляем з краязнаўцам Кастусём Шыталем. Спадар Кастусь, чым адметна глыбокая гісторыя яго? Ну, адметнасцяў шмат, што можна размаўляць гадзінамі. Вось, адна з адметнасцяў гэта тая, што глыбокая, ну, як зрэшты і многія паселішчы, было падзеленае на дзве часткі, якія знаходзіліся ў розных землеўладальнікаў і нават у розных ваяводствах. Вот это рэдкасць розныя ваяводствы. Тут, дзе мы стаім, было яшчэ Віленскае ваяводства, а за спінай прайсці 300 метраў і можна трапіць у Полацкае. Это звязана з рознымі ўладальнікамі мястэчка. Відаць, яшчэ гістарычна там праходзіла заходняя мяжа полацкай зямлі, такая, якая сфармавалася на часы, калі полацкая зямля ўвайшла ў склад Вялікага княства. Ага, разумею. Скажыце, калі ласка, а вот пачаткі, самыя першыя пачаткі гісторыі глыбока? Ну, першыя згадкі ў гістарычных крыніцах гэта ў літоўскай метрыцы ў 1514 годзе. Справа вялася пра тое, што чалавек, падданы села Верхняе, вяртаўся з торгу з двара Зяновічаў Глыбокае, несучы пуд мёду, і яго перанялі на дарозе і забілі. Яшчэ адметнасць хіба глыбокага, што тут было два рынка, два цэнтра. Так, вядома, было два паселішчы, і кожны землеўласнік хацеў мець свой рынак. Але самы вялікі рынак быў тут, дзе мы стаім. Ось дзесьці тут, у 17-18 стагоддзі стаялі крамы, там у пачатку 19 стагоддзя яны былі ўжо мураваныя. У кармелітаў таксама быў рынак у той частцы, якая належала да полацкага ваяводства. Але нейкі час гэты рынак нават не вытрымаў канкурэнцыі і некалькі дзесяцігоддзяў не існаваў, бо асноўны цэнтр гандлю быў тут. Кастусь, скажыце, калі ласка, чаму глыбокая не атрымала магдыбургскае права? І ці мелі мяшчане нейкія прывілеі? Прывілеі мелі, не адраблялі паншчыну, напрыклад. Ага. Мусілі толькі 4 дні на талоках і згонах адпрацаваць на зборы ўраджаю і ўсё. Меней, чым зараз на суботніках. Кастусь, скажыце, калі ласка, якія помнікі архітэктуры глыбокім ацалелі, а якія не? Ацалелі касцёл і кляштар кармелітаў, капліца святога Іллі на могілках Копцеўка, касцёл Святой Тройцы. З тых, што не ацалелі ў межах сучаснага глыбокага, гэта кляштар у Беразведчы, самы прыгожы помнік віленскага барока. Кляштар ці касцёл? Царква мураваная базыльянская і кляштар. Кляштар стаіць, у ім зараз турма, а царква была ў 50-е гады зруйнавана. Цікава от назва паселішча. Ну, адказ на пытанне аб назве паселішча дае дакумент з 1555 года, дзе ясна сказана, што двор Юрыя Зяновіча Глыбокага і возера Глыбокае, паводле якога гэты двор называюць. І гэта возера доўгі час называлася Глыбокае, але ў 19 стагоддзі яго стаў арандаваць габрэйскі кагал, і за возерам замацавалася назва Кагальная. І гэта адзіны гідронім габрэйскага паходжання ў Беларусі. Яшчэ скажыце такую цікавостку, што тут падчас маскоўскага паходу у 1812 годзе Наполеон правёў цэлых 6 дзён. Так, і захаваўся, верагодна, будынак, крыло кляштара, бо яму былі адведзеныя 3 пакоі на другім паверсе. Захавалася адно з 3 крылаў кляштара, але верагодна, што якраз тое, дзе начаваў Наполеон. А яшчэ ваша цікавостка хіба што захавалася забудова 20-30-х гадоў польскага часу. Так, захавалася польская пачатку 20-го стагоддзя забудова, і захавалася шмат забудовы ў стылі закапанскага стылю і канструктывізму міжваеннага часу. Скажыце, калі ласка, што за двор Вітгенштэйнаў? Што там асталося ад яго? Нічога, абсалютна. Любое мястэчка будавалася, развівалася на гандлі, рамёствах.
Што пра глыбокае можаце сказаць? У 1514 годзе ўжо згадваецца глыбоцкі торг, то бок яно ўжо глыбокае было месцам гандлю. У 1645 годзе кароль Уладзіслаў IV надаў глыбокаму прывілеі на кірмашы. І з тых часоў аж да пачатку 20-го стагоддзя было 3 вялікія кірмашы у глыбокім, на якіх там тысячы вазоў збіраліся, тых, хто прадаваў і тых, хто купляў, штонядзельныя рынкі, вось тут на рынкавай плошчы ў радзівілаўскай частцы, і яшчэ працавалі крамы. У пачатку 18 стагоддзя паводле інвентароў у абсалютнай большасці глыбачанаў займалася альбо гандлем, альбо рамяством. Былі тут краўцы, шаўцы, гарбары, ганчары. Былі таксама і рэдкія прафесіі, як злотнік, ювелір, альбо мечнік, альбо пераплётчык, багамаз, чалавек, які маляваў абразы. Былі яшчэ прадстаўнікі, так бы мовіць, мясцовага шоу-бізнесу, як пісаліся ў інвентарах, скамарохі і мядзведнікі. То бок дрэсіраваных мядзведзяў вадзілі не толькі ў смаргонях, але і ў глыбокім. У часы расійскай імперыі глыбокае не было нават цэнтрам уезда. Не было. Гэта быў дзейсненскі уезд. Але будаўніцтва было мураванае моцнае. Канешне, бо глыбокае было важным гандлёвым цэнтрам. Тут круціліся вялікія капіталы. У пачатку 20-го стагоддзя сталі масава будавацца камяніцы, адна- і двухпавярховыя. Вось тут у ваколіцах рынкавага пляцу было збудавана штосьці каля 25 камяніц, пераважна двухпавярховых. А колькі ацалела зараз? 8. Яны цікавыя ў першую чаргу сваёй архітэктурай мадэрну. Калі пра гісторыю казаць, то можна згадаць камяніцу Паліковскіх. Гэта род дактароў Станіслава і Мікалая Паліковскіх, якія збудавалі ў канцы 19 стагоддзя вялікі двухпавярховы цэгляны дом. Мелі практыку добрую. Безумоўна, бо тады толькі 2 дактароў было. А перад вайной там была аптэка, а частку памяшканняў Паліковскі здаваў пад Гродскі суд. І гэтыя дамы, я гляджу, зараз яны адноўлены і добра ўпісваюцца ў атмасферу глыбокага. Вельмі добра, то бок сам характар забудовы, такая малапавярховая забудова, ён у цэнтры збольша захаваўшыся, як захаваўшыся цалкам старая планіроўка вуліц. У глыбокае я ўпершыню трапіў менавіта на здымках загадак беларускай гісторыі і правёў там некалькі дзён. Мы працавалі з мясцовымі краязнаўцамі, наведвалі рэдакцыю газеты «Вольнае глыбокае», падарожнічалі па ваколіцах, у тым ліку з'ездзілі на магілу Язэпа Драздовіча. Прызнаюся, атрымаў моцныя станоўчыя эмоцыі як ад людзей, так і ад агульнай атмасферы гэтага горада. Прычым не адразу зразумеў, не мог сфармуляваць для сябе, чаму мне тут так падабаецца. Асэнсаваў толькі пад канец нашага побыту ў глыбокім. Бо ўсе людзі, з якімі меў кантакт, былі самімі сабой. Нікога нічога сябе не ўдавалі, нікім не прыкідваліся. А гэта рэдкасць у сённяшняй Беларусі. Краязнаўцы сапраўды апантаная гісторыя свайго краю, а журналісты вераць у што пішуць. Узяў у рукі «Вольнае глыбокае» і прачытаў газету ад першай да апошняй старонкі. Яна цікавая, бо напісаная неабыякавымі людзьмі. Калі ў глыбокім пытаешся пра нешта мінака, то кожны другі адказвае па-беларуску. Зашоў у касцёл, ляжаць малітоўнікі на лаўках, узяў у рукі, пачытаў, напісана па-беларуску. Жанчына дзяжурная ў храме адказвае на добрай беларускай мове. Вось тады я зразумеў, чаму мне тут так падабаецца і хочацца прыязджаць зноў, таму што ў глыбокім яшчэ жыве Беларусь.